Час ведаць, што адбываецца. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым радыёэфіры, а таксама у эфіры, у відэоэфіры на нашых старонках у сацыяльных сетках, Facebook, ВКонтакте, Одноклассники, а таксама на нашым канале на YouTube. Павел Свярдлоў пры мікрафоне, таксама тут наш журналіст, былы, як ён кажа пра сябе, уважлівы чытач, але уважлівыя чытачы былымі не бываюць. Алексей Карпека. Прывітанне, Алексей. Прывітанне. І ў нас у гасцях пісьменніца Юлія Шарова, аўтарка рамана «Вяртанне Ліліт». Прывітанне, Юлія. Ну, першае пытанне да цябе. Распавядзі, калі ласка, без спойлераў, пра што гэты раман, каб нашы чытачы, гледачы, слухачы зразумелі, але ўсё ж такі засталося жаданне яго прачытаць. Я магу сваімі словамі пераказаць анатацыю, якую я таксама пісала. Гэта пра першую жонку Адама, Ліліт, якая не прыжылася ў раі, як вядома, не прыжылася ў пекле, і за гэта Бог і д'ябал вымусілі яе падпісаць такую нязручную угоду, паводле якой яна абавязаная жыць на зямлі сярод людзей і бясконца ўвасабляцца ў зямных жанчын. І вось як яна так тысячагоддзямі увасабляецца, вандруе па свеце, вандруе і нарэшце трапляе ў сучасную Беларусь. То бок Ліліт гэта такі воланд, які увесь час хоча зла, але ўвесь час робіць добро. Я б не сказала, што гэта воланд, гэта такая сапраўды такая істота, якая жыве ў жаночым целе, у смяротным жаночым целе, як толькі чарговая жанчына памірае, яна ўвасабляецца ў іншую жанчыну. Але яна сапраўды надзеленая пэўнымі звышздольнасцямі, у тым ліку здольнасцю да празорлівасці, дзякуючы чаму яна можа чытаць лёсы людзей. Яна мае здольнасць да, напрыклад, яна можа таксама насылаць на людзей насланнё, рабіць нешта кшталту гіпнозу. Ну і там шэраг яшчэ такіх рэчаў яна здольная рабіць. Все ж таки, пакуль што не пераўпэўніла ты мяне, што гэта не воланд. Паралелі з тым, як трапляе д'ябал. Разумееш, яна трапляе ў такія прыгоды. Яна трапляе такія прыгоды, і кожная з цягам раману яна праходзіць праз 4 увасабленні, абсалютна розныя. 4 жанчыны гінуць цягам твайго раману. 3 гінуць. У яе такая умова. Яна можа увасобіцца ў зямную жанчыну, калі у яе гараскопе адбываецца так званае вяртанне Ліліт. Таму гэта назва вяртанне Ліліт, а ў гараскопе, ў астралогіі Ліліт гэта такая кропка, эфектыўная кропка месяцовай арбіты, якая паказвае наш цёмны бок нашай асобы, нашу цёмную карму, але і жыць, якую мы можам праз нейкі драматычны складаны досвед, а таксама нашы схаваныя таленты. І вось калі у чарговай зямной жанчыны адбываецца ў гараскопе гэтае вяртанне Ліліт, і калі яна памірае у момант вяртання Ліліт, то гэтая Ліліт можа ў яе увасобіцца і жыць далей. Але зразумела, што вяртанне Ліліт адбываецца кожныя 9 гадоў, ну і просто так жанчына сучасная не памрэ там у 18 гадоў, 27 гадоў. Ясна, што здараюцца або нейкія катастрофы, або нейкія хваробы, і вось так яна падбірае чарговае цела і ў ім жыве. Ліліт гэта адмоўны персанаж. Ну так, калі мы бярем сапраўды... Калі мы бярем якраз міфалогію... Тую ж габрэйскую міфалогію, тут сапраўды гэта адмоўны персанаж, гэта антытэза Еве, гэта вораг габрэйскай жанчыны ў габрэйскім фальклоры. Але тут, дарэчы, тут тэма халакосту таксама ўсплывае, бо я вырашыла, што паколькі ўсё ж такі тут ёсць сувязь з габрэйскім фальклорам, я павінна неяк і вось гэтую тэму габрэйскай культуры ў Беларусі таксама закрануць і тэму халакосту. І там ёсць адно з увасабленняў гэтых Ліліт, гэтай Ліліт, гэта якраз жанчына, якую у свой час уратавалі з мінскага гета. Яна была дзяўчынкай, а Ліліт яна паводле гэтай угоды яна не мае права дапамагаць жанчынам. Адзінае, што яна можа ратаваць маленькіх дзяўчынак да першага вяртання Ліліт, то бок да 9 гадоў, і яна перадае ім частку звышздольнасцяў. І вось яна цягам раману сустракае 2 такіх дзяўчынак. Адну, якую яна ўратавала з мінскага гета, а другая гэта прыёмная ўнучка гэтай жанчыны. Навошта увогуле так атрымалася, што Ліліт трапіла ў Мінск? Не хапала нам тут
фашыстаў, Лукашэнкі, усіх астатніх. Яна павінна, яе такі, скажем, яе такая місія навучыць жанчын падаваць руку адна адной, дапамагаць. Яна паводле угоды не мае права дапамагаць жанчынам, але насамрэч яна павінна парушыць гэтую угоду і навучыць, вось пераадолець гэтую ўнутраную мізагінію, то бок прыйсці да нейкай жаночай салідарнасці. У выніку яна спрыяе таму, што жанчыны вось у нашым Мінску, у нашым даволі патрыархальным такім кансерватыўным грамадстве пачынаюць між сабой супрацоўнічаць, а не варагаваць. То бок раман феміністскі. Так. Вось гэты падтэкст ёсць, сапраўды прыход да жаночай салідарнасці і пераадоленне вось гэтай унутранай мізагініі. Тут ты мяне расчаравала крыху, калі шчыра. Ну няўжо нельга было... Наш павінен жа нарэшце з'явіцца буйны феміністкі раман, напісаны жанчынай. У нас раней уже былі феміністкія раманы, якія мужчыны пісалі, але мне падаецца, што ўсё ж такі жанчына павінна таксама гэтым заняцца. Алексей, як ты лічыш, як уважлівы чытач, павінен быў з'явіцца буйны феміністкі раман у Беларусі сапраўды? Конечно, нам павінен. Без яго ніяк? Вот нам з табой, напрыклад. Ну, не ведаю. Ну, паколькі сёння ўжо ёсць у беларускай літаратуры нейкая частка, вот, так сказать, феміністычная плынь, у якую там ўваходзяць тыя ж Алена Брава, Анка Упала, Юля Тимофеева. Ну, яны пакуль сябе так пазіцыянуюць. Як бы колькасць мусіць перайсці ў якасць. Я так разумею твою думку. Так. Да? Калі ёсць пісьменніцы, то мусіць з'явіцца раман. Феміністычны раман? Ну, так. Феміністычны. Конечно. Ну, разумееш, я ўсё ж такі пісала пра актуальныя праблемы жанчын. Той жа ж хатні гвалт, з якім сутыкаюцца жанчыны ў Беларусі. Вось там это ўсё прысутнічае. Прычым прысутнічае ён у сацыяльна устойлівых і нібыта беспраблемных сем'ях. І часам вельмі страшна выглядае, як у людзей з нармальным адукацыйным узроўнем, з нармальных такіх слаёў насельніцтва, што бывае пад прыгожым фасадам, што можа адбывацца, як муж можа ставіцца да жонкі. І гэта ўсё ў кнізе ёсць. Так, гэта ўсё ёсць, і адна з персанажаў урэшце трапляе ў шэлтэр. Увогуле, як, колькі ствараўся гэты тэкст, можа, колькі часу прайшло ад задумы да таго, як была пастаўленая кропка? Задума ўзнікла ў канцы 2011 году, пасля былі чарнавікі, я пісала недзе ў пачатку 2014 года, у мяне быў чарнавік першай часткі і часткова другая частка была напісаная. Але пасля у мяне там было шмат іншых клопатаў у жыцці, і я гэта ўсё неяк закінула. І ў пачатку 2017 году, мінулага году, я ўвогуле не верыла, што калі-небудзь вярнуся ў літаратуру. А тут неяк год таму у мяне з'явіўся вольны час, і я так вырашыла адчыніць гэтыя архівы з чарнавікамі, перачытала іх, і мне падалося, што з гэтага можна нешта зрабіць. Я села і пачала пісаць, ну і за 4 месяцы я яго напісала. Вось ёсць легенда, не ведаю, можа і праўда, што Джоан Роўлінг пісала Гаррі Поттера там на сурвэтках у сваёй кавярні улюбёнай у Эдынбургу, так? Як у цябе адбываўся гэты працэс? Адкуль бралося натхненне? З публічных прастораў? Ці ўсё ж такі гэта такі пісьменнік-аскет, пісьменніца-аскет? Я не пісьменніца-аскет, у мяне шмат абсалютна розных заняткаў, шмат розных працаў, і я не кабінетны пісьменнік. Я не ўяўляю, як гэта можна, да прыкладу, атрымаць стыпендыю, сядзець недзе год у пансіянаце ля мора і працаваць над кнігай. Або гэта прыемна. Не, гэта прыемна, але калі ў цябе ўжо ёсць нейкая задума, да якой рукі не даходзяць, у мяне так не атрымліваецца. Я не магу займацца толькі пісьменніцтвам, у мяне ёсць зацікаўленне, у мяне ёсць там любімыя працы, з якіх я таксама чэрпаю натхненне і досвед, пра які можна пісаць. То бок можа здарыцца такое, што ты, не ведаю, прыйдзеш у Макдональдс, сядзеш там столікі вось так шчыльна, да, разумееш, стаяць у і мяне падслухаеш. залежыць ад таго, наколькі табе вось зараз, наколькі цябе прэ, я б так сказала. Пачала я яго пісаць 21 чэрвеня мінулага году.
Ну і 20... Узнавіла як. Так, да? узнавіла. І 25 чэрвеня, 24 чэрвеня я вярталася з Гомеля, і я пры сабе мела маленькі нетбук. І мне настолькі захапіў працэс, што я проста на гомельскім вакзале села на падваконне і пачала пісаць гэты тэкст. І якраз пісала я тэкст пра журналіста Юрася Карповіча, які сустрэўся з сукубам, а Ліліт у першай частцы яна сукуб, бо ёсць там такое у яе правіла, што пакуль калі носьбіцы гэтай Ліліт не споўнілася 27 гадоў, яна абавязаная быць сукубам. І вось у першай частцы яна там 18-гадовая дзяўчына, якая палюе ў тым ліку на мужчын. І вось гэты журналіст небарака з гэтай газеты «Наша нядоля» стаўся адной... Юрась Карповіч з газеты «Наша так, нядоля». Так, ён стаўся ахвярай сукуба. Ну, як ахвярай? Яна з ім зрабіла нешта прыемнае ў ягонай машыне і знікла. А ён пасля гэтага мусіў пісаць матэрыял пра палітыка, які абвясціў пра свой намер ісці на прэзідэнцкія выбары. І вось у яго зляцела ў кампутары ў ноутбуку увесь фактычна матэрыял, увесь артыкул, і ён пасля сустрэчы, да? Так, і ён пасля сустрэчы з Ліліт пачынае з сукубам пісаць наноў. Ну і в выніку выдае там матэрыял з загалоўкам кшталту «Гавел беларускі закруціў раман з прэзідэнцкімі выбарамі», штосьці такое, і гэты матэрыял трапляе на сайт газеты «Наша нядоля», і яго актыўна чытаюць і каментуюць. Ці ёсць шанец у герояў рамана пазнаць сябе наадварот, у рэальных людзей, да? Пазнаць сябе ў героях рамана, у персанажах? Мне ўжо быў такі казус. Мне здаецца, чакае, што мы ўсе будзем, калі кніга ўсё ж такі выйдзе, гуляць вось такую угадайку, да? А это гэта ці не гэта? У мяне быў такі ўжо казус, калі пасля публікацыі ў новым часе матэрыялу з урыўкамі з раману, мне на наступную раніцу тэлефануюць і кажуць: «Юля, тебе такое делікатная просьба, ці не могла б ты змяніць у тэксце такую дэталь, бо адзін з людзей пазнаў сябе». Так, не то, што пазнаў сябе, рэдактар адной газеты патэлефанаваў журналісту аднаму раніцай на журналіст, відаць, творчая асоба, ён не так, як я, ён не 6 гадзіне раніцы прачынаецца, а пазней вось яго там разбудзілі, іх спыталі: «А ці праўда, што ты, даражэнькі, спаў з багіняй?» А там апісваецца там такая цікавая сцэна. І ён сказаў: «Не, я гэтага не рабіў, і вось мяне прасілі, што ці не магла б ты зрабіць яго менш пазнавальным, гэтага героя». Я кажу: «Слухайце, я гэтага чалавека ведаю шапачна, я не ведаю, з кім ён там вучыўся, і ўвогуле я не займаюся апісаннем рэальных прыгодаў рэальных людзей. Не, я разумею, адкуль гэта пайшло. У нас ёсць такі распаўсюджаны мастацкі метад у беларускай сучаснай літаратуры, калі бярэцца рэальны чалавек, неяк так ягонае імя або прозвішча трошачкі змяняецца, каб усе яго пазналі, і бярэцца рэальны прыкры даволі выпадак з яго жыцця. Гэта ўсё апісваецца і выстаўляецца. Гэта можа быць гэта помста асабістая, можа быць гэта спосаб да сябе прыцягнуць увагу. І у нас проста людзі ўжо прызвычаіліся шукаць канкрэтнага. А тут няма, і у людзей когнітыўны дысананс. Я так разумею, што сексаў кнігі даволі шмат. Прынамсі, вось 2 эпізоды, якія былі абмеркаваныя, але я прапаную паразмаўляць пра гэта праз перапынак, таму што мы мусім перарвацца на выпуск навінаў і кароткую музычную паўзу. Мне асабіста здаецца, што чытаць пра секс гэта прыкладна тое, што піць безалкагольнае піва, але можа неяк па-іншаму мы гэтае пытанне разрулім. Сустрэнемся праз пару хвілінаў, не пераключайцеся, не выключайце, будзем размаўляць далей. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі.
Агенцыя Reuters піша, што Беларусь ператварылася ў буйнога экспарцёра звадкаванага газу. Reuters мяркуе, што наша краіна актыўна выкарыстоўвае канфлікт Расіі з Украінай і Захадам, што дазваляе нам атрымліваць дадатковы прыбытак. Сцвярджаецца, што ў 2018 Беларусь істотна павялічыла экспарт з Расіі звадкаванага газу і стала яго галоўным атрымальнікам, хаця яшчэ ў 2017 яна была на 5-м месцы, саступаючы Расіі, Польшчы, Украіне ды Фінляндыі. Паўнамоцны прадстаўнік прэзідэнта Расіі ў Прыволжскай федэральнай акрузе Міхаіл Бабіч можа прыехаць амбасадарам Расіі ў Беларусі. Бабіч нарадзіўся ў 69-м Разані, быў дэсантнікам, КДБшнікам, кіраваў карпарацыяй «Антэй» у Маскве, потым быў старшынём урада Чачні, пасля быў прызначаным паслом ва ўкраіне, але Кіеў адмовіўся прыняць ягоную кандыдатуру. За правоз марыхуану ў Брэсце затрыманая расійская мадэлька, зорка Інстаграма, 28гадовая Марыя Хрэсціна. Яна з Польшчы везла больш за грам марыхуаны. Мытнікі знайшлі незаконны тавар, да таго ж праверылі, што ў арганізме дзяўчыны таксама ўтрымліваюцца наркатычныя рэчывы. Заведзеная крымінальная справа за незаконны правоз наркатычных сродкаў праз мяжу. Дзяўчына пад вартаю. Дарэчы, у Інстаграме на яе падпісаныя 162 тысячы чалавек. Заўтра ў нашай краіне чакаецца досыць спякотнае надвор'е, 24-30 градусаў цяпла, асабліва на поўдні. У Брэсцкай і Гомельскай абласцях уначы тэмпература 13-19 вышэй за 0. Вецер усходні, паўночна-ўсходні 5-10 парывамі да 14 метраў на секунду, цвердзяць сіноптыкі. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вяртаемся ў жывы эфір Еўрарадыё. Пры мікрафонах журналісты Павел Свярдлоў і Алексей Карпека, госця нашай студыі, пісьменніца Юлія Шарова, аўтарка рамана «Вяртанне Ліліт». Прывітанне яшчэ раз, Юлія. Дарэчы, перш тым, як працягнуць тэму пра секс, напомню, нагадаю, што зараз ідзе краўдфандынгавая кампанія на платформе «Улей». На дадзены момант сабрана 65%, засталося яшчэ больш за месяц, але мы ў размове з Юліяй, я так зразумеў, што тыя 1200 рублёў, якія зараз збіраюцца, гэта нейкі мінімум, да, які патрэбен для выдання нейкага даволі абмежаванага накладу, і, в общем-то, нам не зашкодзіць сабраць больш, каб наклад кнігі быў натуральна, і наклад кнігі павялічыцца, сабекошт павялічыцца, і кошты ў рознічнай сістэме гандлю кніжнага таксама будуць больш даступныя. А пакуль быў перарыў, вось гэты перапынак, Алексей сказаў, што паспеў прачытаць выкладзеныя там жа на Улі 3 старонкі рамана, і там не было ніводнай сексуальнай сцэны. Мне здаецца, конечно, што гэта памылка, што трэба самае гарачае выкладаць у тызеры, да, значыцца, вось такіх анонсах. Я прапаноўвала, але мне сказалі, давай усё ж такі засярозімся на журналістах і блогерах. О, журналісты і блогеры. Вось што мы яшчэ не абмеркавалі ўвогуле. Алексей, а што за гэтыя 3 старонкі цябе больш за ўсё ўразіла? Вось зараз, калі ты... Я разумею, што я знянацку так заспеў цябе пытаннем, но што ты можаш вспомніць, прыгадаць з гэтых 3 старонак? Беларускі гаваў беларускі. Там пра палітыка пісьменніка, які ідзе на прэзідэнцкія выбары. Пісьменнік ідзе на прэзідэнцкія выбары. Так. І вось у меня з-за гэтага пытання у вашым рамане шмат прадстаўнікоў там беларускай богасферы, розных медыйных асоб. І ці не баіцёся вы, што пасля выхаду кнігі вас ля пад'езду будуць пільнаваць тыя, хто сябе пазнае сярод герояў? Ну, я ж ужо сказала, што гэта не мой мастацкі метад, каб браць менавіта рэальных жывых людзей і апісваць іхныя рэальныя прыгоды. Ну, але пісьменнік, які ідзе на прэзідэнцкія выбары, гэта настолькі відавочна, такі настолькі тлусты намёк. Гэта 2010 год. Дзеянне рамана гэта 2010-2015 год. Ну, ад выбараў да выбараў. І іх было так шмат гэтых прэтэндэнтаў, што ў мяне далей яны проста фігуруюць як палітык АА, палітык ББ, палітык ВВ, і іхныя асобы неяк не асвятляюцца, бо пасля мы проста згубімся у палітыках, якія па сутнасці абяцаюць адно і тое ж. Але ж гэта вы зараз так кажаце, што гэта ўсё зборныя вобразы, што гэта не маюць ніякага дачынення да
рэальных людзей, але ж ну вось наколькі я ведаю, той же Артур Клінаў, калі выдаў свой роман «Шкватара», ну, ён атрымаў па пысе за тое, што там апісваў. Хаця, ну, я не застрахаваная да таго, каб мяне, напрыклад, кубачак кавы на мяне вылілі, у нас і такое бывае. Ну, а што рабіць? Ну, трэба ж... Віруе беларускае літаратурнае жыццё. У нас шмат вельмі... Я ж не творчая асоба ў адрозненні ад многіх іншых. А яны творчыя асобы, яны такія даволі... Слухайте, ну можа нарэшце атрымаецца растрэсці гэта беларускае балота, так? Я не ставіла перад сабой мэты нешта растрэсці, некаму нешта сказаць. Мне просто кайфавала ад самога працэсу напісання. Я так зразумеў, што пісьменнік, які ідзе на прэзідэнцкія выбары, гэта просто нейкі штрых, дэкарацыя, як бы да, фон. А хто тады не фон? Ці ёсць характары, прапісаныя больш... Ну, гэты пісьменнік, ён увогуле з'яўляецца адзін раз і пасля ён знікае. Ну, блогеры, журналісты, вось гэты Юрась Карповіч, ён адзін з такіх цэнтральных персанажаў. І ў мяне ўжо ёсць версія наконт таго, з кім трэба асацыяваць. Ну, у аднаго рэдактара ўжо таксама была версія. Ён тэлефанаваў чалавеку, якога я ледзь ведаю. Тут нават, можа, судовымі позвамі, мне здаецца, калі ласка, ну, скончыцца. Прыходзьце, я пасмяюся. То бок ты не баішся. А чаго я павінна баяцца? Я ж нікога персанальна не абражала, я нічые там звесткі з асабістага жыцця не разгалошвала. Ну, значыць, я медыум. Значыць, я валодаю таксама нейкай звышздольнасцю, якая дазваляе мне чытаць інфармацыю проста з галовы. З космосу. Добра, ёсць блогеры і журналісты, магчыма, мы крыху пазней да іх яшчэ. Блогеркі. Блогераў няма. Як вось адно імя прагучала, дарэчы, Галя Плавінская. Галя Плавінская. І тут, я думаю, таксама мы безумоўна будзем мець версію. Я маю цэлую калекцыю багіняў. Яны мне проста ў закладках, яны нават не ў сябрах у мяне, ну, бо, напэўна, не этычна сваіх сяброў цытаваць, але ёсць багіні, якіх я проста капіявала капіпастам, брала з допісаў. Яны вельмі такія смелыя жанчыны, дзяўчаты ад 13 до 50 гадоў, вельмі размытая такая ўзроставая група. Багіняў многа, а Галя адна. А хто у нас Галя? Все ведаюць, хто у нас Галя. Каб пазбегнуць судовых позваў, мы не будзем зараз канкрэтызаваць. Слухайце, но я хацеў насамрэч не пра Галю запытацца, я хацеў запытацца пра Мінск. Я так разумею, што дзея адбываецца ў Мінску, і мне заўжды вельмі цікава. Нават калі выйшаў фільм Авель, які таксама называўся «Кот Каіна», і як толькі не называўся, і як толькі яго не сварылі гэты фільм, не ругалі, і якую там ён не атрымаў на МДБ ацэнку, але мне было цікава паглядзець на тое, як там зняты Мінск і тыя вуліцы, па якіх вось я хожу. Калі б я здымала гэты фільм, я б здымала яго з паветра, бо там тэма дахаў, там адзін з герояў, ён якраз у падлеткавым узросце займаўся руферствам, ну і так, калі ён ужо стаў дарослым, у яго гэта засталося. Мы зараз кажам пра тое, каб здымаць «Вяртанне Ліліт». Калі б я здымала гэты фільм, я б здымала яго вельмі шмат, здымала яго зверху. Дронам. Ну, а дронам, як цяпер я не ведаю, якімі тэхнікамі цяпер здымаюць кіно. І гэты Мінск такім чынам быў бы непазнавальны для яго жыхароў. Там ёсць такі вобраз у гэтага героя, што менавіта дахі яго заміралі з мінскай рэальнасцю, і там ён адчуваў свабоду. Але мы ўсе ведаем, што трапіць на мінскі дах не так-то і проста пры гэтым. Ну, я цікавілася русерскай субкультурай, насамрэч не настолькі і складана. Мне падавалася, што гэта сапраўды невырашальная задача, але вось гэтыя хлопцы, дзяўчаты, ну, больш хлопцы, нават ужо дарослыя, не падлеткі, яны даволі лёгка вырашаюць. Адчуваецца адказнасць, бо я мяркую, што цалкам магчыма, што ўсё, што пішацца пра Мінск зараз, ну, тая ж параноя Марціновіча, да? Вось гэты раман «Вяртанне Ліліт» па гэтых тэкстах гадоў праз 25, ну, а можа праз 35, калі наше пакаленне, якое зараз робіць гэты Мінск Мінскам, яно сыдзе, тыя людзі, нашчадкі, проста яны будуць вывучаць нашае жыццё. Ну, мне там ёсць пэўныя, ну, напэўна, я старалася неяк яго так
пакінуць нейкі адбітак сваёй эпохі. Не тое, што там нейкія мясціны, там ёсць некалькі кропак. Напрыклад, дом ля стэлы. Гэта вось гэтыя будынкі на праспекце. Так, гэта праз дарогу, проста калісьці пачалося ўсё з таго, што калісьці я там была ў гасцях у гэтым доме на 14-м паверсе, там 14-16. Так, мяне гэта вельмі ўразіла, вось гэты дом ля стэлы, я вырашыла, што героі там, яны там па чарзе здымаюць кватэру, атрымліваецца так, што і вось на даху гэтага дому там таксама адбываецца некаторыя сцэны. Кавярня, там, дзе прадаюць каву і гарбату, таксама, дзе сустракаюцца людзі, дзе яны там варожаць на картах Таро, проста ладзяць спатканні. Таксама на вуліцы Карла Маркса, дарэчы, месціцца. Это пазнавальна будзе кавярня, так? Так, ну, вось такія нейкія паркі, скверы, дзе таксама людзі бачацца. Так, хацелася ўсё ж такі, каб засталася моя эпоха. Падзеі на плошчы таксама яны, але яны так апісаныя без пафасу, без трошкі абстрагаваныя, я б сказала. То бок не перабольшвалі вы, да, у тым, каб апісваць Мінск, не скажалі нешта, не дадумвалі? Я старалася не архітэктуру, не мясціны, я старалася нейкую атмасферу, тэмпарытм Мінску злавіць. Наколькі гэта атрымалася, я не ведаю. А які ён вось Мінск у гэтым рамане? Гэта спакойны горад, гэта хуткі горад, гэта еўрапейскі горад ці савецкі? Еўрапейскі горад, хутчэй еўрапейскі, бо мне ўсё ж такі хацелася зрабіць месца дзеяння прывязаным да свайго гораду, якім я жыву, і каб было гэтае нейкае адзінства месца. Не, там ёсць, пачынаецца з таго, што там часам у Маскву трошкі заносіць гэтую гераіню, аднойчы там яны ў Гомель трапляюць, кудысьці там яшчэ ў Гродна і так далей. У Маскву з палітычнымі нейкімі мэтамі? Не, там проста атрымала, што дзяўчына з Мінску, яна там са сваім сябрам трапіла ў Маскву, і там яна стала ахвярай крымінальнага злачынства, і ў гэты момант у яе пачынаецца раман з таго, што Ліліт у яе ўвасобілася. Добра. І пасля яна вярнулася ў Мінск. А блогеры і журналісты, яны ў рамане станоўчыя ўсё ж такі персанажы ці адмоўныя? Вось аўтарка рамана, яна... Яны сатырычныя, яны карыкатурныя хутчэй. То бок яна блогерак сучасных і журналістаў не любіць, да, і выводзіць іх карыкатурныя вобразы ў рамане. Спачатку гэтая Галя, яна сапраўды, чытаць яе без слёз і без такога немагчыма. А пасля ўсё ж такі, ну, мяне ўсё ж такі займае гэтая тэма пошукаў жаночай ідэнтычнасці ў патрыархальным свеце. Гэта сапраўды, яны не ад добрага жыцця лезуць на публіку, яны не рэалізаваныя тут, яны не могуць сябе як жанчыну знайсці ў нейкіх такіх у канструктыўных праявах, яны не могуць у прафесіі рэалізавацца. Вось яны робяцца такімі клоунэсамі. То бок беларускія блогеркі, гэта, нягледзячы на тое, што раман феміністкі, як мы высветлілі пры пачатку размовы, гэта ўсё ж такі нагода для, пэўных здзекаў. Это не то, што нагода для пэўных здзекаў, гэта проста нагода паказаць, што людзі не ад добрага жыцця робяцца вось гэтымі клоунэсамі. А наколькі... Бо сапраўды ў гэтай Галі, у яе, як пасля разгортваецца вобраз, у яе жыццё непростае. То бок клоунэсы, але не ўсе. І там, дзе клоуны, там і трагізм. Так, сканчваецца вось гэтая лінія Галі, яна даволі напружана, драматычна. Наколькі істотную ролю у тваім жыцці блогі гулялі і, магчыма, зараз адыгрываюць? Былі тусоўкі ў 2000-е блогерскія? Блогерскіх у 2000-х, блогерскіх як такіх яшчэ не было. Вакол жывога журнала, напрыклад. Звычайна гэта было нават не блогінг, пачаліся тусоўкі з форумаў. Для мяне гэта было кола камунікавання, магчымасць знайсці сяброў, з якімі я выходзіла ў рэал. Я гэта і дагэтуль успрымаю проста як частку камунікацыі. Сістэмы тэхнічнай чыста. Ёсць людзі, з якімі мне цікава, але я не магу з імі камунікаваць штодня ў рэальным жыцці, чаму мне з імі не перапісвацца ў Фейсбуку. То бок блог гэта не працяг чалавека, яго думак? Не працяг чалавека,
працяг. Просто я не магу, як нашы гэтыя дэманстратыўныя блогеркі, трансляваць сваё прыватнае жыццё ў такіх аб'ёмах у блог. Я лічу, што ёсць нейкая мяжа прыватнасці, якую нават пад замком для абмежаванага колу сяброў не варта публікаваць. А дзе вы часцей размаўляеце, Юлія, з людзьмі? У інтэрнэце, вось у гэтых вакенцах чатаў ці ў рэальным жыцці? Сустракаецеся? Праца звязаная ў сферы чалавек-чалавек. Я дастаткова камунікую з самымі рознымі людзьмі. Я не завязана, я не жыву ў вежы са слановай косткі. А, напрыклад, дыялогі, якія трапілі ў раман, яны пазычаныя часткова з тых дыялогаў, там, немагчымы ж раман без дыялогаў. Там ёсць у рамане допісы з блогу Галі Плавінскай, блог называецца «Абудзіў сабе багіню». Вось там я пазычала сапраўды з допісаў рэальных багіняў, жанчын, якіх я называю багінямі. Але не са сваіх размоваў з іншымі людзьмі, з нейкімі. Бо ў мяне была думка пра тое, што кожны з нас... Адзінае, што я пазычала са свайго жыцця, у мяне быў такі момант, 2 гады ён доўжыўся, калі я працавала ў фірме, дзе варажылі па тэлефоне на картах Таро. Вось адтуль, там сапраўды, вось адтуль я ўзяла амаль незмененым выглядзе біяграфіі некаторых. Бок нехта тэлефанаваў у фірму, і яму вось так у рэжыме онлайн, але толькі па тэлефоне варажылі на картах Таро. Вось адтуль я ўзяла. Слухайте, я уяўляю сабе гэта, бізнесоўцу трэба падпісаць там нейкі кантракт, не ведаю, да? Раней гэта было прасцей. Ці зрабіць прапанову дзяўчыне, там, да, і вось ён тэлефануе, кажа, зараз час ці не, да? Ну, вось я гэтым таксама займалася, у гэтым бізнесе я пэўны час працавала, і вось адтуль я сапраўды ўзяла рэальныя ідэалогіі, рэальныя гісторыі. Просто мне здаецца, што кожны з нас мог бы напісаць па рамане, а магчыма і па 2, калі б у нас не было гэтых... Калі б вся камунікацыя, якую мы не вялі паступова, не пераходзіла ў пісьмовы фармат дыялогаў у чатах, у сацыяльных сетках, у месенджерах, і калі б гэты раман не распаўся на 1000 абсолютно розных размоў і сюжэтаў, які ўжо зараз немагчыма. Я дыялогамі не захапляюся. Я лічу, што гэта... я ж не Дюма, каб захапляцца дыялогамі. А як вырашаны ў рамане вось моўнае пытанне? Як яно? То бок, я так разумею, што... Беларуская мова, наркамаўка, але ёсць стылізацыі. Напрыклад, але ўсе ж па-руску размаўляюць вакол нас. Ну, я бяру асяродак, які можа размаўляць па-беларуску. Той же журналіст нашай нядолі, яго першая жонка, другая жонка, той же ж праграміст, які беларускамоўны, хутчэй за ўсё, ён таксама размаўляе. Ёсць персанаж, які выкарыстоўвае моладзевы слэнг, адзін персанаж. Ёсць кот, таксама такая дэманічная істота, які шляхам тэлепатыі камунікуе з людзьмі. Вось у яго стыль камунікацыі мае такія элементы куртуазнага старасвецкага стылю. Ён выкарыстоўвае формы вашаць, напрыклад, ён такі. Дзякуючы Юлі, нашы нашчадкі будуць думаць, што ў Мінску на пачатку 21-го стагоддзя ўсе размаўлялі па-беларуску, кожны па-свойму. Алексей, час у нас сканчаецца. Ці ёсць у цябе якія-небудзь пытанні? Таму што хутка ўжо... У мяне ёсць пытанне, але яно не столькі пра кнігу. Вось Юля першую кнігу выдала ў 2013 годзе, і за яе атрымала прэмію «Дэбют». І вось пасля гэтага у вас быў доўгі перарыў, і мне цікава, ці неяк на вас паўплывала вось тое, што вы атрымалі прэмію? У вас нешта змянілася ў стаўленні да пісьменства? Я стала больш адказнай. Я пасталела. Сябры, час сканчаць размову, і я думаю, што гэта добра, таму што калі б мы зараз абмеркавалі абсалютна ўсе дэталі пра раман «Вяртанне Ліліт», дык у вас, відаць, было б менш матывацыі і каб набыць пасля кнігу, і каб ахвяраваць грошы падчас краўдфандынгавай кампаніі, якая праходзіць зараз на сайце Вулей. Таму тое сёе мусіць застацца па-за гэтай размовай, па-за кадрам і гэтак далей. Пісьменніца Юлія Шарова была ў студыі Еўрарадыё. Дзякую, Юлія, за то, што пагадзілася прыйсці. Да пабачэння. Да сустрэчы. Алексей Карпека і Павел Свярдлоў працавалі пры мікрафоне. Пачуемся на хвалях Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.